Тока добрая воля ўкраіны,шоны не даля мілітарны адказ. Яны маюць на гэта полнонае право. Прыходдзяць людзі в скуранках з маўзерамі, мабілізууюся, гоняць паміраць за чужыя інтарэсы. А то, што ў нас нешта адбываецца, это сведчыць про то, што мы жывуем. За два дня нацыя не делается. Это працэс пошука. сублазняюць тем, что они беларускі не на і. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую і нацыянальную ідэю. Усім прывітанне в эфире чарговы выпуск программы ідэя X праграмы падчас якой мы працягваем шукаць промаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Змітер Лкашука маім суразмоўцам сёння будзе был сябра і сузаснавальнік такихарганізацый як Мады фронт рай зубар был намеснік камандзіра палка і мяка стуся каліноскага Вадзім Каанчук добрый день Вадзі добрый день змісар Вадзім Я адразу от пабы вы як чалавек такі баявы адразу па вам спытаю А на мене треба гэта нацыянальная ідэя беларусам маю на ну, увазе не нам з вами вот асааміста mm -hmm. а вот як беларусам усім гэты адказ дае сам беларускі народ і пакуль што існуе наша краіна і в прынпе ее содержава якая бы она уже не была значит яна нам трэба без нацыянальной ідэі я думаю мы уже давно были часткую ну напэўна нашего усходняго суседа і веце ж вельмі шмат гістарычных прыкладаў мы ведаем як просто зніли целые народы целые нацыі якія не малі вот гэты подмурак не малі гэты стрыжанні які можа быть страцілі місію для своегого развіцця Вось тому адказ даецца сама істор беларусы існуюць няглеючы на шматлікія выпрабаванні войны наши папуляцыйныя страты вельмі жахлівыя мы існуем як народ не і як нация а зараз на мою думку у нас адбываецца становление еще палітычнай насай як, як нация то есть вы лічыце что беларусы ну, беларусы что мы як нация сфармаваліся нь Ці... мы формуемся мы формуемся мы до конца ще, на мою думку у нас еще процесс ідзе фармавання а калі процесс фармавання нацыі идея сынша боку вот я слухаю у вас приходжу до да такого разумения что вы лішите что ну нацыянальная і идея у нас есть А але ці сапраўды боюсь там держава вот мы там не растворыліся Але ці ёсць мы нас с са, сама ідэнтыфікацыя нейкая потому что мне по такое адчуванне что у ось грамадства гэтый народ яны не разабраліся ці не вызначыліся да гэтага часуто вы вот поляк спытайся он скажа поляк А тут то мы тутэйшыя то мы рускія са знакам якасці то мы нет не беларусы гэта чорная метка такая назва мы ліцьвіны Так э, мы ведаем хто мы на сённяшні час калі мы берем уже йннушую гісторыю белеларусі нават такая ну мол нас скажем квая незалежнасць в апошнія 30 год уже под скажем под диктатаром лукашшенки и она провела до да того что у нас з'явилось поколение новое такое в принципе нарадилась уже при ім але яны усведомляют себе беларусами і на у меня уже некалькі таких было выпадкаў мой як бы юнацкі максімалізм прайшёл что я разумею что на ты там чыновнікі силвікі некіе просто звычайныя люди якія уже прожлі свой там 25-30 год яны разумеют что рознница поміж беларусам расейцам украінцам полякам она все равно уже існуе она ёсць и Іншая справа что мне як там на националналісту мне б хотелось, каб это все было наполнено Мены это такой нацыянальным зместам. Мне утульно знаход з людями, якія размаўляют на одной са мной мове. Мне утульно знаход нават в іншй архітектуре мне так больше утульня там наприклад старая ганя чывільня. Я думаю, что это наперадзе у нас, но гэта процесс, які рассягнуты будзе по часу. -як бы нам не хацелось можа быць пры з там сваім жыцці мы не побачим такую, я не ведаю, як сказать, лубочную беларус, якую мы там малявалі нашу нацыянальна сябры адаржэння нацыянального на пачатку 90-х годдоў. Что вас? Мы так раз по- нейкаму у нас будзе фазавы переход і мы будем як оць, все народы жыць літоўцы як там палякі там грузіны азербайджанцы. На жаль у нас вельмі размыта нацыянальная ідэнтычнасць э, в плане вот моўнай гістарычнай памяці намм трэба это будзе все вяртаць але гэтыцэс павін быць ісці па крысе без як кажуць камуністы казалі без перегибов на местах вой на то что я но повернется и беларусы такие люди якія Доволі я скажу даволі хутка прыстасоўваюцца да новой рэчайснасці да новых, ре... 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 новых реай показывали нават тея самыя гады становления незалежнасці там девяносто1 цее девяносто четвертый год, калі частка чыноўнікаў і силлавіко стали переходитьіць на беларускую мову, хотя ну, не было такое уже там прымусовыя дыррекктивы по беларусізацыі ну, такое не ведало гвалтоны асаблівых рэпрэсій там жа тады не ўжывалі я бы там тады плёткі не распасюджвалі про беларускай народны фронт чтобы буду за слово не ведаеш вавёрка чередлёўка брус ббі по фейсу Там так ну я ведаю да я тому что на той час я напрыклад скончал техникум Баруйску, потом перешел в, поступил в полиитех учиться. я бала как наставники просто попереходили на белорусскую мову, не некоторые выкладали технічныя предметы на беларускай мое ось у меня я уже потым зразумел что это такія люди вот у меня шкада не было з імі шільного такого тады стасункаў я до конца у меня не было еще тады зразумела гэта ж была грамадзянская пазіцыя лю людейй ну подавляющий склад там напрыклад размаўляю на 90 соткаў на расійскай мове выкладае А вот былі 10 соткаў настаўнікаў якія перейшлі на беларускую мову але гглядзіце да вот у Я згодны з вамі у тым што за вось гэтыя гадынь э, там не ведаю хтосьці скажа дзякуючы лукашэнку хтосьці насуперак лукашэнку але, тому что э, у нас была вая незалежная держава новае поколенині сапраўды вышлі выраслі э, разумеючы што яны жывуць у сваёй незалежнай державе у Беларусі і для іх там как бы дзіўна як это там нейкая там не свая держава з іншага боку да вот ёсць гэта разумеение что гэта наша краіна з іншага разуме... э, боку разумения того как гэта была Беларусь белеларусская национальная нема мне рассказывали но ну, вот, молодого поколения подлетки ягородни так и той же самой орши могилёва витебска про тое что яны расчли с разумением того что их культура русская культура что вот да яны живут в белеларуси в незалежной краіне але вот в Их это руская руская мова русский язык там руская культура там все гэта іх і вот як можна пабудаваць можно сваю белеларусь алеці это будзерусская белаусьці беларускае на гэта мы мусім даць самі отказ вот в бліжэйша гістарычнай перспектыве на ну у нас в принципе існуе пагроза перманентная да? тому что там товарищи с усходу маюць планы пэўны яны их ажыццяўляюць зараз в агресивной форме тому у нас перед нашим народом перед нациейй в бліжэйий час будуцьёзныя выпрабаван они і зараз уже ідуць мы ведаем якая сітуацыя в краіне в сердзіне мы зміцер з вами Я думаю таксама проходили пэвную трансформацию Я не ведаю можа у вас там было выхаование в беларускай семь'и и бацька и мама батьки ваши были белорускамовными но у мяне тата и мама села с одного с одной вёски и вот с, всех это этапы русификации тата был войскоўцам он выправляў мацію сейчас что она ўжывала беларускія словы что там работ па-расейску Вось і потым это уже пачало меняться с пачатку адраджэння нацыянального 90-х годов для мяне драджэння почалось калі у патрапіў у Менск І тады я як не дзіўна настаўніца гісторіі в палітэхнічнай аккадеміі яна меня зацікавіла беларусою она казала про бел чырвона-беласстях я на ту момант нават асабліва не задумваўся не то что я была палітычнай я был просто не Аны анти... я стаяў на антакаммулістычных тады позіцыях у меня все что было звязано с савком с прыусам было непрымальна аленіяк нацыянальной свядомасці у меня не было і потым уже ястаў набываць беларускі друг, покуль ехал в электричках сменска до баббруйска на выходные я лезви лезвие там вымушивал прочитать свет там газету свободучи нашу ниву но ну, нашу ниву я не мог расчитать она чтоды была такая великая там дается 16 со сторонок такое было вот потому что я был позбавлены начание беларускаской мовы беларускай литература дается была потому что дети войскосов но ну, у меня в принципе моё дитинство но не прошло в беларуси и мы в неметчине жили с первогошего по шестый класс мой потца два класса отучился и потраил уже в автотехникум уч тому я так покрысе покрысе а потом коли уже потрапил почались митинги за оборону незалежности коли лука стал подписывать вот это погоднение девяносто шестого года союз с российской империей то я потраил в белоруском молныйроток І у меня уже калі з'яился беларускаоўный асыродак стаў паступова паступова переходит на беларускую мову Я думаю такая трансфармацыя онабольшвала у всех э, нацыальносвяомых беларусаў адбывалась ну раней чи пазней вот. тому для меня гэта неяк было не гвалтоўна натуральна мне это падабалось И... есть, пачатку праз зацікаўленасць гісторыі, потым ужо праз уваходжанне ў палітычныя працэсы вось неяк так вот такое разуменне і самаўусведомленне адбылося можна с сказать і так да на першую гісторыю ну палітычныя працэсы якія я был впрост простым звычайным там актывістам я просто не пропускаўні один мітцнг я хадзіў там на, на все гэта было для мяне як чакаў там я Вот этой пачатку весны новой, тому что весна там некалькі міцнгов у нас были таких та, памята еще на мужскі шлях, дзеень волі еще некі Кожая весна в пэўным сэнсе для мяне это было чеканне, что у нас можа нешта змяніцца краіне. Я тады в 94 годзе я не мог поверить, что у нас большасць народу яны приймают то, что зараз адбываецца і гэта все сер'ё. Бо мы калі включали Тады телевизор были студентами и там этот персонаж з'яўлялся с прической Аля внутренний заем той ён ну для нас мы его глядели в якасці там Петрасяна ну смеха панорамы просто так потым оказалось наш народ зрабіў свой выбор и і... вот маем наступство до сённяшнего сь... часу Вадім, як вы лічыце ўсё ж таки мы калі разважаем про тое чаму вось у нас так вот страцілася фактычна а родная мова так мало людзей на гаворыць комуу чаму мало цікавасці там до да беларускай гісторыі до да беларускай культуры да ўсяго гэтага заўсёды мы чуем про тое что ну вы ж разумееце у нас постоянно адбиралі нашу мову нас постоянно прыгнятали нам не давали да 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 а мы моцно супраціўляліся я маю навазит вот беларусы як народ як нация а проблема беларусаў что мы вельмі часто не можем бараніць свое у нас паш там некіе гістарычныя подзеи еще там на початку два стагодия які іншых народов так у нас отбывались процессы звязаны с весной народу там кастузкалляовский паўстання але так у нас ці не хапало ці не было кому бараніць свое ось тому нам зараз варта зрабіць гэты Я кажуць працу над поммылкамі такую гістарычную і в рэшшты рэшт то што зараз адбываецца ў Україніне з'яўлен полка Каліновского з'явы белорускіх добрабраходнікаў Гэта пры ўсё трагізме сітуацыі гэта нацыя творчасць Гэта нацыя адзінычыннікам на кім тармаецца нацыя народ Гэта стварэнне с своейй нацыянальной зброойнай сілы гэта то што в прынпе гарантуе забяспечвае існаванне беларускай державы інакш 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 ну уже говорили про лёс народу які знікалі Вось мы мусім дат на гэта адказ і беларускія вот эти міты про нашу рахманнасць про нашу нейкую такую памяркоўнасць Я лічу што яны на сённяшні час яны нам шкодзяцьось і намтреба выходзяць з этой парадігмы зараз настае час такой вайскова-палітычнай арыстакратіі тады брала на себя функцыю шляхта Зараз там мы ну, бы у нас в адсоткавым плане вельмі шмат было шляхцюкоў в великкам княжастве літоўскам. І гэта нас в прыпе адрознівала той же самай расіяяй, да? дзе там у них там дворянства, это была такая каста,колькііх там можа адзін адсотак насельніцтва ці полтора. А ў нас людзі часам малазаожныя, безземмельныя, але яны в пэўны час брались за зброю. Гэта былі вольныя лю, яны мелі вольнасць. Для іх это было вельмі важна. І Нашы традыцыі па палітаварушэння, традыцыі склікання пагоні Я мусяць зараз быць працягнуты вому жа в мадэрновам выглядзе потому что клопат за нас гэта толькі наш националльны клопат за нашу краіну за нашу державу это нашу адказнасць нам все астатнія могуць толькі паспачуваць дапамагать буду тым хто будзе змагацца хто будзеабааніць сва Іось тут мы маем сітуацыю пачынаючы ну давайте далёка не лезце але возьмем кастучка ліновскі паўстанне А, потым а, БНР слуцкі зброены чын таксама там беларускае войска якое стваралася потым па шля другой сусветнай войны беларускія паўстанцы антыкауністычныя там зялёныя браты гэтак далей За полка стуся Каліновска -першае все ж такі раз у іх не атрымалася значит гэта было не агульна народное нейкое такое паўстанне і пажаданне зрыну змяніць перамагчы ну а нейкай невялікай часткі і гэтую невялікую частку здолелі задушыць А, а у дадзеным выпадку каліворам по пол про полк яшчэ і за межамі тэрыторыі на якой знаходзіцца свая краіна ўсё ж такі і кауч Каліноскі на тэрыторыі вось быў дзе краіны і ўсе астатнія былі на сваёй зямлі а тут на тэрыторыі ввогуле чужой краінычаму мусіць атрымацца цяпер можа быць цяпер і таксама у нас будуць цяжкасці Алелега мы як бы зрабілі а ще одну приступку в гісторіі это называться пераемнасць що не было б касуша Каліновского ці былі б мы зараз як наогул як держава вот это цікавае пытання э, Ну як, як человек тро які троххи цікаецца гісторія я разумею что переймагчив в таком паўстанні супраць імперії касукаліновскому в мілітарном сэнсе было немагчыма Ну як э, польскому паўстанню цалкам і частки нашего паўстання на земляхко княж літовскогого. Тут могли вяшацца нейкія уже гістарычныя працесы і іншыя. Як памята тады было спадзяванне участкі нашай шляхты на Наполеона, калі он заходзіў у Росію. Потым у наших папярэднікаў калі аб'обещалі Рау БНР таксама былі спадзяванні на тое што зараз Роійская імперія яна рушыцца а нарушится падуздзеянемм іншых сілаў іншых структур дзяжаў приклана такая ситуаза почас Друг другой сусветнай войны частка нашейої національной інтэлігенцыі і національного актива таксама спочатку спрабавала працаваць в сядзіне краіны а потым ми начекаали сутыкнення захода з камуністычным блокам і это таксама давала шанец і вот зараз у нас черговы такий як бы момент але в Мы, у нас ёсць великі плюс параўнаня з нашими папярэднікамі. У нас уже існуе якая-ніякая уже держава Беларусь. Нам трэба толькі бы павярнуцца туды. А эта гаворка ідзе толькі про эміграю, Гэта частка беларускаго народа да, і она активна, але в самой сярэдзіне Беларусі знаходзіцца зараз в тым ліку і пасінаіі, якія удзельнічалі вот в, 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 в тым жа двадцатым годзе да? А яны ж все не з'ехалі тамходятся больше того там их частка в самой структуре кіравання державой силовых структурах есть и я в этом плане оптимист Я думаю что складутся обставины мы повернемся додому вот такой ну, не буду указать ближайший историческй перспективе там среднейтерминовой мы мы повернемся я вам про гэтых пасінарыяў не пра ўсіх безумоўна але ведаеце я-то хадзіў на таксама быў на вуліцы падыходзіў да людзей размаўляў з імі пытаўся что іх вывела на вуліцы вельмі часто я не скажу что много але вельмі часто чуў такія адказы як мы супраць лукашэнкі але мы за расссию Мы супраць лукашэнкі але не лезце ко мне са сваім беларускім языком мы супраць лукашэнкі але не надо вот гэта вот ваше ўсё вот это вот нацыянаальная вотсе ты справы а что мы з такими людзьмі побудуем э, ну, э, на вот калі вернемся ну па-першае ідзе трансфармацыя грамадскай свядомасці под уздзеянем рас сельского фактара на соняшні час Я просто кажу по ўкраіне, што тыя места, якія раней былі амаль з рэсар сельскамоўнымі люди пачынаюцца больш- больш размаўляць на украінскай мове переход на украінскую мову. Я натура... Я разумеюць, що это натуральная оборона от руского свету. Что такоеР свет уже побачыў вес паўднёвы і ўсход Україны поўднь ўсход Україны. все эти русафікованыя места там Харьков, міколаї Маріуполь некаторых іх уже не існуе. Они просто цёртыя там русскім мірам тому для нас гэта уже не пафас гэта натуральная уммова выживання народа нацыі і державы беларускай існавання той у людзей тея што в двадцатом годзе выходзілі у іх зараз ідзе трансфармацыя яны поглядзелі на эту братэрскую дапамогу Путина лукашэнкі в тым же двадцатым годзе наступна дзеяні калі калоны пашлі на Украіну праз Беларусь і І гэта только добрая воля Україны що яны не далі мілітарны адказ яны мають на гэта полное право потому что краіна пасе Бларрус павсх міжнародных документах юрыдычных я наш трапляе пад статус краіны суагрессара разумеється калі ну в рэшты рэж давайтеце вызначымся мы пад акупацыя мы краіна суагрэсар і Колі мы под акупацыя, то мы мусім прадпрымаць нейкія кроки для дзеянняў рышучих для деокупацыі, Таму что калі мы говоримем, що мы рыхтуемся к нейким лектаральным процессам, Ну прабачимо, Мне здаецца уже больш насельніцтва не атрымала прыщепку, что лектаральныя процессы у нас проходят дубінной по спине чи па іншых местах. Ось, тому нам в принципе не покинули іншого зараз шляху як шлях такого змагання пасінарного і калі хочетсяся нават кінетычного может до да гэтага не дозлі мы, мы мы мусім быць до да гэтага готовы і... можа быть сапраўды Вось вы кажаце что про Україну ўгадали і я ўзгадываю як мне мой украінскі сябра сказаў что не не то больш не зрабіў для канчаткова фармавання украінцаў як нацыі як расіяне са свай агрэсіяй і акупацыяй для того каб беларусы нарэшце ўсё ж таки сябе усвядомілі нешта зразумелі неяк вызначыліся са сваёй ідэнтычнасцю нам не хапае войны грывень без кровя ніяк Не, я б так не казал я скажу что при сучасном глобальном свете все кто хочет побачить и изразумел что отбыывается он достаткова сродков он возьми у тебя в руках iPhone чи телефон и зайди погляди навинной может с некалькі крыниц это все побачить война это уже это самое жахливо что можно нас нападкать але ну Все ты прысловы, что калі мы не корм сваю армію, не хадуем нацыянальное войска, то будзе мы гадаваць тады чужое. Все ж, все ж гэта ведаюць. і мы ведаем, што адбыло з акупавами тэрыторымі украінскімі, Луганщиа Данецка. там зараз няма мужского населення. Іх просто всех мобілізавали і пагали на штурмы гарадоў украінскихх гарадоў. Беларусы нас можа нападкаць тое самае. Як бы калі мы будзем все пасіўнавесці воз гэта бліжэйшая перспектыва і гэта ж уже некалькі разоў у нас паўстарялась нашай гісторыі за якія інтарэсы змагаліся беларусы там не ведаю в руско-турецкіх войнах ці в першай сусветнай вайне за інэсы расйскай імперіі у Ну э, можа быть, але лишь э, вот это жаданне беларускае якое ледзь не нацыянальная ідэя хтосьці кажа, абы не было войны, Мо, і тут спрацуе, А мы тихонечко отсядзімся, а мы вот не будем высоввацца, абы не было войны, вот э, ведаеце, э, можна поглядзець у йфоне почитать навіы. Нават там калі не звяртаць увагі на пагрозу таго што ты там нейкія там навіны чытаеш не з тых каналаў як трэба. Але Прапаганда таксама працуе. Людзі якія знаходзяцца ў Беларусі, я ведаю, якія былі ў жаху і былі супраць таго на баку Украіны пасля у 22 годзе зараз кажуць, Ну, можа быть там і сапраўды не ўсё так вот однозначна может быть не ўсё так чорна-бела можа быть дзесьці маюць там прычыны там і нагоды сваю праўду і вот расійскія войскі працуе як у гэтая сітуацыі вот беларусам быць не яно працуую до полногому моманту потому что ну поглядите на гісторыю своих семей у кожность семь'и ж ёсць загинул там почас другой сусветной войны у беларускай история там я не ведаю своих вёсок мою вёску два раза загоняли паллись это что выники деньня другой сусветной войны у Я калі размаўляў са сваімі чужывымі дзедамі запытавал у дзеда, які воевал потым его з 44 уже мобілізавалі. Не кажу а што вы рабілі пад акупацыяй Ён кажа як што мы хаваліся Я ад каго Мы хаваліся ад немцаў, каб нас не забралі ў нямецчыну на працы і хаваліся ад партызанаў, яны нас не забралі в этой партизанские отряды надеда наставляли винтовку его снимали там шлюбные штаны То есть гэта уже не образ это история мы бацькаўщины и вот у нас беларускае вялікое село якое там 500 болей двароў это значит некалькі тысяч человек в партизанах было пять человек в полиции было пять человек с моего села астатніе просто хаваліся Да чего это все это перехховання довелись, что в сорок четвертом приходят советы Ах вы тут сидели под нимчурой, типа кормили их, мобилизовывают сумоость э, с... и гонят на ликвидацию белостокского котла. А потом пришло некалькі сотен похоронок на наше село. Вот. И бабус оказала моя, что в основном все там Блосток, белосток. белосток» загінуў прапал безвести дзеду пашанцавала застаўся жыву атрымаў кантузію. Вось оно ну, ўсё працуе да пары да часу ну, там, ці прыходзяць людзі в скуранках з маўзерамі мобілізю, гоняць паміраць за чужие інтарэсы. потому что ну это ж уже шмат разоў повторялось сматразовотаралася ну, але неяк вот ну не вучыцца а, беларускі народ я знок увяртаюся за до да колькас нагастану колькасці людей як у лузкім зброеным чыне так і у палку Каліноскага так і у тых отрадах якія пасля другой сусветнай -су войны хаваліся у белавежской пушчы і это сама камуністаў троху там пострэльвали невялікая колькасць і гэта кажа пра што что беларусы привыклі, отседзецца да, як это кажуць нацыя выжыўвшихых да А выжывае хто, хто схаваўся, хто адседзіўся, хто ўудраў, А можа хто і здрадзіў хто стукану і вот выжыў таким чынам Так мы што нацыя таких нашчадкі здраднікаў і трусов ну з мизар я тут з вами не погаржусь потому что зараз ну это мы разбураем гэты миф со самим існаваннем полка каляновского и белорусских доброходников Вось і я уже казал намтреба сыходіць от гэтых клише про свою рахмананасць там про выживших там Ну ёсць гістарычныя реаліі, в якіх ну ты не можешь біцца галавой абмур. Гэта ты только разоб'ешь галаву і тут ёсць таксама ж пэўная жыццовая мудростьць да, Але ж ну скажем так, ёсць лёса вызначльныя падзеі, на якія уздымаецца нацыя, уздымаецца і... справадднікі нацыі, нацыальная інтэлігенцыя, там пасінаіі, І у нас таких разломовіх некалькі раз было, калі ўтвараалась Бела Народна Республіка. А в пры мы зараз в такім часе живем. Я еще разкажу, мы пройдзем праз гэтае выпрабаванне. я, я спадзяюся паспяховым і пройдзем. Нацыя выживших, ну, так можна і так сказаць, что мы нацыя выжывших, Але мы працягваем свое гістарычнае развіццё і нацыянальнае развіццё. Вадзім, а можа быць, разважаючы правось гэтыя працэсы ну как бы як мы хочам завяршыць працэсы нацыябудаўніцтва, ўсё ж такі дафармаваць, сфармаваць, вот, вызначыцца і гэтак далей. Але ж 21е стагоддзі ідуць працэсы там глобалізацыі трансатлантычныя карпорацыі э, для айцішніка умоўна кажучы беларускага з якога-небудзь э, бабруйска э, бліжэй по э, разуменню па, па ментальнасці па ўсім астатнім не сусед па пляцоўцы які-нибудь айцішнік з Бангладешша з якімі на сувязііх ёсць про па што паварыць у такія часы у У уже не трэба нам усім гэтым займацца Ну не атрымалася у вос 19 двадтым стагоддзе давершыць этая нацыя буаўнічыя процессы Ну і ладно як той казаў на стадыёне калі паколу бягуць і вось нехта апошній але праходзіць час і раптам у этой апошній то атрымліваецца ён напера дзея жыць босе астатнія яго дагналі усе астатнія глядзі зараз працэсы ужо працэсы постмаддерна у нацыябуддаўніцтве от Еўросаюз ужо адмаўляются ад пэўных складнікаў гэтых прыкметаў нация будаўнічых от межаў няма паміж дзяржавамі неяк так усё вот адно паміж саою змешваецца мужа і нам не трэба да гэтага імкнуцца Ну не атрымалася, не атрымалася, можа, лёстакі, яны зараз расфармоўваюць, расфармоўваюцца, а мы і не сфармаваліся. Hmm. ну я я не пагажуся што нас і расфармоўваюцца за, заеце во францию і паспрабуецца там па-немецкі пачат размаўляць і наадварот і як бы ну як бы вы не былі якім бы там глобалістам і чалавекам свету все роўна ёсць воз гэта стаўленне вот это вот ну на местах якой бы просто я жил в эміграцыі пэўны час ну да тебе суроўна буду ставіцца як не своего які бы яны там не были глобалісты отчынены там до прыёма у цякачов и новых людей там да я в Бельгіи жил три года Ну ты не ты не інтегруешься там туды до конца гэта может быть сайте и сектор выключения але зараз штучный интеллект Я думаю его вельмі скороросся и той же самый ти сектор это пытание некалькі ближайшых годдоў і вы выслушно задда пытанне а дзячоном это А у мяне для себе у мяне ёсць адказ тому что у кожного человекаа і нацыі ёсць своя миссія і вось беларусы они выконва свою місію мы выконываем паўную місію тады все становится на свае месцы якую прынаймме такую что мы все розныя няхай квітнеюсь там як это тысячи кветок Вось і гэта ж цікава жить в таком в багаці мол розных культур и ну, для мяне гэта цікаво Я думаю для большасці лю людейй тому что ж у кожного рэштыт людидзі живутвуць на земле створаны творцом для счастья так але у кожного ж свое разумение той меры як бы счастья і нейкіх там у когось як кажуць суп жидккі і он уже довольно у когосьці дыаманты дробныя и он глубоко там несчастлівы на Вось, так нам трэба знайсці с своююту меру нейкую счасця зразумець сваю місію і просто жыць нейкай гармоніі наскольколькі гэта магчыма в гэтым свеце Ну а вая мііяя гэта но ну, я не ведаю тамбрабыт быть восьось такими я не ведаю хобітамі умоўна кажучы у гэтай усходняй Еўропе і ўсё А прычым тут мова культура, гісторыя сидімся сэ, сэ без весціщеія добрые усіх привідчаем вот у нас такая місііяя Аось э, прямая залежнасць паміж э, вот этими добрабытом жыцці в сцілі хобітаў і мовай гэта прямая залежнасць чтобы не казалі ізраліцяне якія стали абудовваць Ізраіля 48 наогул вернули свою мову с небыття Чехі чамусьці не сталі далі размаўлять по-немецкі вышли с империи австроугорской и таких прикладов шмат потому что они ну зразумели тут прямая корреляция бо йнакш не будзе недобрбыту и в твоей уласной хате будут навозить парадки сусеи як яны этобаччат вот зараз у нас ближайший приклад русского мира унижишь на чем тымается русский мир на на где говорят по-русски там, там простираются наши интересы вот все яны буду яны ідусь по трупах лезут далей адказ Ну як бы адказ для беларусаў Вось он побач поглядзіце что адбываецца в Украіне Поглядзіце что адбываецца в Украіне икраа і... уже робец готов высновы звычайные украінцы робят гэтага высновы Бо нам таксаматреба uh, з uh, готова зрабіць высновы і пакуль не поздно ну, пачасть нават в межах нашего Ну пакру... Да я разумею в Беларусі все складана, но вам же диктатор там не забараняє троххи пацікаецца беларускай гісторія. пацікався з гісторія сваёй с'і вы зносце шмат що цікава отбудуйте там, там дрэву своего родавода поглядзіце от куль вы карані Ну для мяне гэта цікаво. Ну э, для, для вас гэта цікава і дарэчы у мяне э, у мінску быў знаёмы э, механік аўтаеханік на гаражах як кажуць звычайны хлопец які э, кажуць что там что будешь на выходная рабіць кажуду ну, там поеду там на вёску там татёшчы врааты А я поеду там некуды там у бібліятэку я займаюсь вылучшэннем сваёй гісторыі сваёй сем'і складаю радавод і я глядел надво он сядзіць у яме там з ямы на мяне глядзіць сверху и Я думаю них хрына сабе во бывае але ж такіх мала Пважная большасць абсалютна не цікава яны добра калі дзе да памятаюць як завуць а прадзеда так ужо шмат той і не памятае як завуць і вот гэтыя як раней праежаеш, на вёску прыязджаеш партрэты сваякоў на сценах вяілі зараз это не няма З значит ты не трэба беларусам вот гэтая памяць Ну, у нас наогул эта трагедыя наших беларускіх вёсах як я зараз выміраюсь гэты развітой сацыялізм і неразвіты лукашизм Я яны як бы зрабілі конечно великую шкоду нам трэба потом уже трэба нейкіе пачынают национнальальные проекты по па... не по вертаннию ну, не, не ведаю может быть нават не физичному вертанню у нас к своим кораням все ж таки белорусы в основном это шселлянская нация мы все вышли э, сел и зараз вот это то что зрабил лукашенко вот эта скупчаность в городах асабливо менск из за того что просто створаны неравные умовы для жыцця людей для выживания и все кто там стал студентам он уже імкнецца застаться великком горадзе ну, с большего менску эту праблему мы мусім вырашаць у нас еще проблема великая депопуляцыі беларусії бо все ж таки по еўрапейским меркам мы дастаткова великкая краіна она становится все менш менш зараз эти хлуслівыя перепісы лукашэнки мы не можем докладна сказать сколько беларусаў зараз живе в беларусі некаторых дадзеных каля 7 мільёнаў зараз уже застаяся еще И... одна проблема это проблемаема вот этих жахлівой советской інфраструктуры вот эти все микрорайы аля шабаны или ну зараз больше мадэрновыя буду наколькі разумею на захадзе Мска але гэта ж просто шпаковня у нас достаткова земли у нас дастаткова можна размещаться і нормальных умовах ствараць жить людям там одно двухпаверховую буд... забудову это нормальный будынок не гасец вот это шпаконе по 20 поверверхаў і вот человек туды заезжая і он все лечить я некулатковался в этом жыцці але ён привозіць с собой тое что вот дляселянніина бліжэй за ўсё а моя хата с краю мой кавалак з земли Гэта моё что далей мяне асабліва не цікають да ёсць талака але гэта на а, выпадак надзвычайнагатуцыі А в астатнюю дзверы карыточку зачыніў и все тут моё а там вот вы там до мяне не лезте так і тут ууспаконі гэта прывезлі сядзяць кто там где там на на суседні пляцоўцы добра калі павітаюцца як заву и не ведаюць так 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 оно ёсць Ну я уже 10 в 10 годов у Б беларусы не быў ну, для мяне я так почул зараз от вас информациюю, що у нас в вёсках почынаю узнікать это фотаздымки, якія сейчас побач з иконами висели. Ну не ведаю Чаму так Ну я вам скажу больше Но ну, это ж уже то, вот у двадцатым годзе я приезжаю на вёску там до колонки за водой і дети вот вясковые дети. Не вот гарадские там на якія на канікулы приехали а мясцовые гарадские дети я гавару до да іх по-беларуску а яны не разумеюць яны не разумеюць беларускай мовы вяскоовые дети якія ўсё жыццё живутвуць на вёсцы я кажу як так а ўсё вельмі просто потому что их гадуе расроссийсккамоўны телевизор и все но ну, эспресс уже там уже расроссийсккомоўнная школы бо... ну пераважнай больш пераважная больш ну э, да все ж таки бачце мы маем уже тридцать гадоў русифікацыі такой ўмоцненай і з нас пытаю зрабіць русских са знаком якасці э... вадім э, я хотел бы на э, так що ж таки прибліжаючыся троху до да завершэння размовы закрануць яшчэ одну темуу яна э, звязаная з вяртаннем і э, У выпадку з вами я б хацеў эт этую тэму вяртання подзяліць на два моманты. Першая Эдайте, я не к э, размаўляў с Альгером бахарэвичем і ён кажа я кажу ему вот мы ж заўсёды былі там подзеленыя нацыі, але раней мы там были поддзея па по нейкіх нацыянальных прыкметніках стаўленне там дамовы, э, там сцяга, сімволікі, гісторыі, э, адны былі вось э, свядомыя. А другие нармальальные беларусы які мы-то ўсё по барабане а, а зараз мы двадцаты год гэта можа быць троху і вот гэты падзел адкінуў але ёсць іншы падзел кажу я на тых хто біў і на тых кого білі вот як нам гэты подзел неяк ўсё ж таки перайсці Мне кажа это ўсё фигня з гэтым подзелам мы справімсято злачынца пойдзе под суд, было інша там люстрацыя разбяромся самы страшны падзел гэта на тых хто з'ехаў і на тых хто застаўся А гэта быў вясна 22 -го года. калі яшчэ вот все этой размовы пра з'ехаўшы застаўшыеся не было маййнстрымуме кажу Ну, какая розница Госпаай ну з'ехалі ну засталіся мы ўсе у прынцыпе хай там на дэмакратычныя каштоўнасці за свабодныя выбары там за праўду за ўсё астатняе Ну ж якая розніца ён кажа не чым далей тым больш мы будемм разыходзіцца і адрознівацца адзін ад другога з гэтай нагоды я заўсёды думаў вот рухнуть муры і мы якія ў прынцыпе вот так вот там часу разыходліся один из одного раптам мае магчымасць вернуться сустрэться але те атрымается у нас вот так вот об'яднаниеці не будзе а, такого что нам скажут вот мы прыбегали такие с вадиму мы кажем мы Бел... вот тут вот для вас шановные белорусы сфармулявали нацыянальную ідидею нам скажут вы там и сфармулявали вот туды дуйте дзе вы фармулявали и тамраббі ей что хочете а мы тут в будем вот как бы сваім розумам житьць А і гэта першае пытание наколькі такое Мачыма а другое пытанне калі вы кажаце про ўсё ж таки вяртанне можа быть с нейкім таким таки сілавым методамці не прывядзеет до грамадзянской войны не nee, я не думаю что у нас будет нейкая грамадзянская война тому что стога боку няма грамадзянской пазіцыі для грамадзянской войны это ж першая перадумова ну, ну якая там грамадзянская позіцыя что табе дали дубіну у руки и я зараз бегаю ганяю там за умовных семьсот даляров за заробку людзей тут Вот што мы бачили я жил там ш 6 годдоў в сходняй Німеччині, да, в ГДР. Я памятаю як немцы яны увесь час глядзелі на эту заходнюю не меччынну с нейкой такой зазддрацю і там были нават некаторыя асяродки такого жыцця там магазины як-то назывались эти шопыбы дзе можна было за западногерманскія марки набываць продукцыю любые мы сецкія дзеці мы трапляли в этом магазин, бачылі так яны адрозніваюцца нават ад нямецкихх даўскіх то есть тамказ что там нешта інша там узровена жыцця іншы іНецччына прожыла подзелена і там сколькі яны з 40 з нечым гадоў да там нек злучіліся інтэграваліся все добра да ёсць там еще пэўныя адрозненне але яны з кожным годам невілююцца Я думаю з міцар у нас няма такого Ну паміж беларусамі подзелу сур'ёззна что там выехаўшаяся і заставшаясятым больш нешта мне подказвае что змены в Беларусі яны будуць ініцааваныя менавіта выехавшиммі Таму что зараз в срэдзіне краіне такая атмасфера такая обстановка что найти там нейкі ресурс на перемены да вельмі складана ты людзі якія в краіне знаходзяцца в Б белеларусе яны падтрымаюць гэтыя змены без гэтага яны не адбудутся Але триггером буду тыя хто зараз выехаў чаму лукашэнкаўскія структуры зрабілі вот гэтыя камісіі по вяртанню яны в пэўны момант зразумелі, що для іх гэта ж небяспека. Адкуль до да нас прыехалі рэкруты в полкаліновского амаль что все з діаспорары У нас некалькі хлопцаў ёсць адчайных которые наўпрост перейшлі межу і до да нас прышлі з Беларусі з самой Але в основном все ж з Польша или твой з Європы приехали І яны разумеюць, што этот пасінарны зараз такой эгрегор і он збіраецца тут в беларускай міграцыі. Наша задача зрабіць так, каб у Беларус не згасла гэта прагаа павяртання на радзіму. З кожным годам гэта все складаней, робіцца. Ну, врешштырешшт мы мусім выканаць своюю функцію, с свою місію. А вам не падаецца, что зараз мы тут усе с цягам часу вот что адбываюцца якія не вельмі прыемныя процессы. і ў тым же самым палку Каліноска не разбяэшся, что там адбываецца нейкія крызы, нешта яшчэ такое. тутут у дыаспары пастаянны апошнім часам нейкія канфліктты спро... разборки разваливаются структуры, один на аднаго абвінавачваюць пройдзе яшчэ глядзіш не, не шмат часу, ініцыянаваць не звонку нейкія триггеры і змены і закидывать у Беларусь не будзе каму возьмизьіцца гісторыю не ведаю любого там вызвольного рухаліці на ну, там нацыянальных сіл іншых краін у іх адбыва ровно тое сама я просто цікавілся гісторыя украінск украінцаў там у них еще больш было розных структур нават вайсковых и Они там поміж собой делились марагавали нават забивали один одна и ты так, я думаю это при кожном народе часы польской солидарности таксама ж были розные группы розные меркаван и неторы за больше рашущее деяяние не некоторые за такие больше інтеллигентский нейкий супраціву там культурніски все тое самое змейтер у нас мы в этом плане ничем мостно не дрознемся от інших народов и А то что у нас нечто адбываецца это сведчыць про то что мы живые значит ідуць э, процессы да, нечым негативўныя нечым пазітыўныя. Ну тут под уздзеяннем розных фактораў мы живые людидзі плюс тут службы ж працуюць розныя цікавыя с вялікімі департаментами атрымлююсь за гэта заробок. Там, як мы с хлопцами часам жартуем что хлопцы вы разумееце что на наших лёсах уже напоўна там некалькі этихх товарищаў зрабілі свой кар'ерны рос там от лейтеннанаў да подпалковнікаў у полковніку і уже на пенсисію па А у нас только тчки там пухнутьць но ну, с убольшымі роя Ну, чым вы займаліся А так вот вы ёсць так вот люди хоть Сем... всемчам'ююсь за что карміить да, ну? гауюсь ну. вадим на завершэнение такі бліц короткий новая Беларусь а, гэта які палітычны режим вот які вам больш бліжэй гэта краіна прэзідэнкая парламенская анархія монархія княства вялікая мне больше у вас падыхходясь парламентская Республіка а можа быть будуць функцы прэзі президента але такія прадстаўнічава кшталту нават не парламенска пзі президентская парламенскаяспубліка Хай будзе у нас прэм'ер-міністр хайй будуць коалицыі хай будет коалицы, цікавае парламенскае жыццё мы засумавалі за гэтым хайй там адзінотнага тузаюс там нашим что там будзе у нас называцца соім цеверовная рада за кроваткі А, а не бася что калі раптам вот все ж таки в а с сілавым метадам зменаў дамагацца давядзецца и даможемся то это будзе хунта хунта не будзе потому что тут гаранты что у нас люди са собрались з ну, дэмакратычного табару и... все, все сведчыць про тое что нават калі там будуць змены сілавым шляхам то мы не будзем гэтыя змены рабіць в вакууме. Гэта будуць са існуюць пэўныя коаліцыі, пэўненыя дамоўленасці і пэўныя уже пагадненні да бы рэалізацыі апошняго крока. А, мы, мы ж задзекларавалі нават сваіх палкавых документах, як мы бачым сваю візію, это выбары, выклалі іх стратэгію пад наглядам місію ОБе і так далей подкінуть гэта я все ну, после закіды нам дзяржаўная мова якая і колькі дзяржаўная мова беларуская калі ласка размаўляться на розных мовах на якіх вам падабаюцца але калі вы хочетце рабіць кар'еру чыноўніка калі вы хоце быць настаўнікам калі вы хоце быць служыць целавых структурах вы мусце володаць дзяжаўнай мовай А чаму ніяк у часы БнР там чатыры там які-небудзь ну зараз часы змяніліся можа там ні не і не ідзеш там а якая-нибудь на не, не веду там китайская англійская там текая Я думаю что гэта бы працавала как каб у нас былі некія Ну ну скажем, этнічныя асяродкі іншых народаў, там ну, кампактна проживаываююще, Тады бы там можа бы мела сэнс, як некаторых краінах Европы ёсць да там Бельгія, Швейцаря, Але ў нас спррес уже беларусы ну, змяшаныя, там асноўна як бы все ж таки нацыяннасць беларусы жывуць. Ка ласка все іншыя насы габре поляки там расіяне хто у нас там еще ёсць вы ваш выбор можете учить беларускую мову можете не учить займайтесь бізнессом размаўляться по-расейскі или поанглійски як вам там падабаецца Ну калі вы хочется рабіць дзяржавную кар'еу займаць дзяжавныя пасады вы мусце ведаць мову народа беларус беларусаў принципе тое працуе во Францыі вНечні і по всю, по всему свету Ну і на завершэнение нацыальная ідэя от Вадима Каанчука учыць як Нацыональная ідея своя держава своя хата свой белорускі лад добробыт і своя миссія держава добробыт миссия и еще беларускаская вот такая национальная беларускаская идея от Вадима кабанчука а, так вадим спадзяюся что угадал с померам коли нету в а поменяем але вось такая тишоточка от еврорады вам с уудячностью за удзелу нашей программы ад Е рады программы Д и Dx и ад мянее асабіста Дякую великкі дякуюку вадимкаванчук змей лукашук слухайте глядите и не забывайтеся промісію нашу беларускую живе Беларусь живе вечно